Вітаем, сябры! З вами рубрика «Гатуем, майструем». Сёння я прапановую выраб, які б нагадваў пра гісторыю, калі Маісей адправіў 12 выведнікаў у зямлю абяцаную. Гэтыя людзі схадзілі, паглядзелі зямлю. Зразумелі, што яна насамрэч добрая, каб паказаць, наколькі цудоўная зямля, яны прынеслі плады для ўсяго народа. Сёння я прапаную вам зрабіць плады ханаанскай зямлі з салёнага цеста. Нам спатрэбіцца па 150 грам мукі і солі, 100 грам вады і харчовыя фарбы. Спалучаем муку з соллю і добра перамешваем. Воду дадаем паступова, перамешваем, дадаем яшчэ. В залежнасці ад вільгаці мукі можа спатрэбіцца больш ці менш вады. Пры вымешванні цеста мусіць быць плотным, але пластычным. Калі вам падаецца, што цеста занадта ліпне да рук, то можна дадаць крышачку мукі і ізноў яе ўмяшаць. Вымешваем цеста некалькі хвілін. Аддзяляем невялікі кавалачак і пачынаем яго афарбоўваць. У мяне зялёнага колеру няма, таму я буду яго рабіць з жоўтага і блакітнага. Па кроплях і вымешваю. Калі фарбуем нашае цеста, то вымешваць яго трэба доўга, бо спачатку яно неаднароднае, зерністае, не самае прыгожае, але мы працягваем вымешваць і праз 5 хвілін яно стане прыгожым. Асноўная частка нашага вінаграду будзе цёмна-фіялетавага колеру. Яго можна зрабіць як фіялетавым, так взяць чырвоны і сіні. У працэсе вымешвання вялікага цеста, калі вы бачыце, што нейкага колеру не хапае, як у мяне, напрыклад, не хапала чырвонага, можна дадаваць фарбы. Пад канец я ўсё ж такі дадала яшчэ і фіялетавага. Таксама важна разумець, што гэтага цеста значна больш, чым мы рабілі зялёны, і таму яго вымешваць трэба дольш. Пачынаем фармаваць вінаград. Спачатку раскатваем у руке шарик, потым робім яго крыху прадаўгаватым авалам і прыляпляем адзін да аднаго. Каб яны лепей трымаліся, можна яшчэ взяць на пэндзелік вадзічкі і дадаць, тады сцэпленне будзе значна лепш. Калі скончылі гронку нашага вінаграда, пачынаем рабіць лісце. Бярэм палову зялёнага цеста, раскатваем яго, робім з яго плоскі блін, пасля чаго, як я паказваю на відэа, фармуем лісцік. І прыляпляем яго да нашай гронкі вінаграду. Тое ж самае робім і з другой часткай нашага зялёнага цеста. З рэшткаў зялёнага цеста дадаў туды фіялетавы ці сіні колер, можам атрымаць карычневы і зрабіць хвосцік для гронкі. Пасля чаго адпраўляем сушыць.